Мемарыял рэха Чарнобыля ў аграгарадку Стралейшава-Хойніцкага раёна з'явіўся дзякуючы ініцыятыве мясцовых жыхароў. Ён сімвал выселеных вёсак, які аб'ядноўвае тых, хто па волі лёсу пакінуў родны край. Архітэктурная кампазіцыя стане месцам правядзення патрыятычных мерапрыемстваў і напамінам пра подзвіг землякоў-ліквідатараў. Мясцовыя жыхары плануюць і далей прыводзіць у парадак прылеглую тэрыторыю. Мы очень все рады, что у нас появилось такое памятное место, куда мы можем со своими детьми подойти, посмотреть, чтобы наши дети знали то, что были какие-то деревни, их уже нет, у которых жили наши бабушки, прабабушки, мамы. Поговорить и рассказать. Так надо, чтобы этот памятник, да, он состоял. Конечно, замечательно, что появился. Это память. Это наша боль, наша память, наша продолжение жизни. Яшчэ адзін прыклад любові і клопату аб сваёй малой радзіме абноўлены памятны знак у вёсцы Асавы Ельскага раёна. Яго таксама добраўпарадкавалі дзякуючы перамозе ў конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў. Пасля чарнобыльскай аварыі жыццё вёскі абарвалася, але памяць аб ёй па-ранейшаму жывая. Этот памятный знак – это дань уважения всем жителям деревни. Память все-таки она у нас всегда хранится в сердце, в душе. Но тем не менее, проезжая вот мимо по этой трассе, люди будут помнить о том, что была такая деревня Осавы, деревня выселена, пострадавшая от Чернобыльской катастрофы. И, конечно же, самое главное, чтобы мы передали это нашим детям. В этом заключается наша память. У добраўпарадкаванні памятнага знака прынялі ўдзел не толькі ўраджэнцы вёскі Асавы, але і ўсе неабыякавыя жыхары Дабрынскага сельсавета. На рэалізацыю праекта з абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў выдаткавалі 6 000 рублёў. Яшчэ 600 сабралі самі вяскоўцы. Общими усилиями, то есть по своей специфике, каждый выполнял какую-то работу. Кто-то занимался замешиванием цемента, кто-то разносил песок, кто-то вырубкой дикорастущего кустарника. Помогли нам сделать мостик и небольшую зону для отдыха. Жыццё на пацярпелых тэрыторыях імкліва аднаўляецца і дзякуючы комплексу дзяржаўных праграм. Сваёй працай і клопатам пра малую радзіму людзі ствараюць будучыню для сябе і сваіх дзяцей. Вераніка Варашыліна, Александр Чарнышевіч, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Хойніцкага і Ельскага раёнаў.